дня. Я Віталь Валянюк, сузаснавальнік і дырэктар кампаніі «Пробізнес Медіа», жыву ў Мінску. Удзельнічаю ў праекце 100 казак ад кампаніі А100. Казка, якую я абраў для чытання, «Андрэй за ўсіх мудрэй». Чаму? Таму што ў дзяцінстве ў мяне была кніжка, зборнік беларускіх казак, якая так і называлася «Андрэй за ўсіх мудрэй», а менавіта гэта казка была улюбёнай у гэтым зборніку. Пачнем. Жыў адзін цікаўны хлопец Андрэй. Хацеў ён усё ведаць. Куды не гляне, што не ўбачыць, аб усім людзей распытваецца, да ўсяго дапытваецца. Плывуць у небе хмары, адкуль яны ўзяліся, куды плывуць. Шуміць за вёскаю рака, куды бяжыць яе вада. Расце лес, хто пасадзіў яго. Чаму птушкі з крыламі ўсюды вольна лятаюць, а ў чалавека няма крылаў. Адказвалі яму людзі, адказвалі, нарэшце бачаць, што і самі не ведаюць, што адказваць. «Ты, Андрэй, хочаш быць за ўсіх мудрэй», – пачалі смяяцца з яго людзі. «Хіба можна ўсё ведаць?» Ды не верыць Андрэй, што нельга ўсяго ведаць. «Пайду, кажа, да самога сонца. Яно ўсюды свеціць, усё бачыць і ўсё ведае. Яно мне і раскажа, чаго я сам не ведаю». Пакінуў ён сваю хату, ды і пайшоў шукаць таго месца, куды сонца на начлег спускаецца. Ідзе ды ідзе, бачыць, сядзіць пры дарозе на камяні чалавек, ды пытаецца ва ўсіх: «Дакуль я тут сядзець буду?» Андрэй яму таксама нічога не мог адказаць, і пайшоў ён далей. Бачыць, другі чалавек падпірае плячыма плот. «Што гэта ты, дзядзька, робіш?» – пытаецца Андрэй. «Навошта гэты стары плот падпіраеш?» «Не ведаю. Можа, ты ведаеш?» «Каб ведаў, дык не шукаў бы таго, хто ўсё ведае», – адказаў Андрэй і рушыў далей сваёй дарогай. Прайшоў крыху, бачыць, чалавек смецця пераграбае. «Навошта ты, дзядзечка, смецце пераграбаеш?» «Не ведаю». «Ну і я не ведаю», – сказаў Андрэй і пайшоў далей сваёй дарогай. Доўга ён шоў ці нядоўга, прыйшоў вялікі лес, цэлы дзень блукаў па ім, нарэшце пад вечар выбраўся на палянку. І тут яму раптам аж вочы засляпіла. Такі бляск з палянкі разануў. Аджмурыў ён вочы, бачыць недалёка сонцавы палацы, як агонь гараць. Ледзьве ўвайшоў ён у палацы, нічога ад бляску не відаць. Разгледзеўся сяк-так, бачыць, сядзіць у крэсле старэнькая сонцава маці. «Чаго ты, хлопча, прыйшоў сюды?» – пытаецца яна. Пакланіўся ёй Андрэй і кажа: «Прыйшоў да сонца, пра сёе-тое распытацца». «Пра што ж гэта сёе-тое?» «Ды пра ўсё, чаго сам не ведаю». «А чаго ж ты сам не ведаеш?» Пачаў ёй расказваць Андрэй, а старая слухала, ды пазяхаць стала. «Добра, – кажа яна, – пачакай крыху, хутка сын вернецца на ноч, а я тым часам падрамлю, вельмі ж змарылася за доўгі дзень». Выйшаў Андрэй з палацаў, наклаў агню, пачаў смажыць сала на ражончыку, прагалодаўся ж за доўгую дарогу. Наеўся ён сала з хлебам, захацелася піць. Пайшоў да рэчкі і нагнуўся да вады. Раптам бачыць, падымаецца з дна ракі дзяўчына, ды такая прыгожая, што і вачэй не адарваць. І дзяўчына на яго заглядзелася. «Не пі вады з ракі, – кажа яна, – бо сонца цябе аслепіць, спаліць. Але ж мне вельмі піць хочацца. Ідзі за мною». Прывяла яго дзяўчына да старога дуба, а з-пад яго б'е крыніца чыстай сцюдзёнай вады. Нагнуўся Андрэй і напіўся у волю крынічнай вады. Тым часам пачало апускацца з неба сонца ў свае палацы. Трэба да яго ісці, ды не можа ён з прыгожай дзяўчынай расстацца. «Ты ж глядзі, не кажы сонцу, што мяне тут бачыў», – сказала дзяўчына. Узнялася ў гору і заблішчала адтуль яснай зоркаю. Пайшоў Андрэй у палацы, а там сонца гэтак пячэ, што аж сцены палацаў трашчаць. Але Андрэю нішто, напіўся крынічнай вады, дык і не можа сонца яго даняць, толькі шапку насунуў на лоб, каб вачэй не высмаліла. Расказаў ён сонцу, чаго прыйшоў. Сонца кажа: «Вучыць цябе мне няма часу, але я зраблю так, што ты ўсё сам будзеш ведаць». Пры гэтых словах сабрала сонца ўсе свае праменні ў адзін пучок, ды бліснула яму ў галаву. І адразу адчуў Андрэй, што галава яго стала яснай і светлай, толькі надта гарыць, а сэрца раптам халодным зрабілася, як лёд. Выйшаў ён з палацаў, нядобра яму стала.
з халодным сэрцам. Успомніў ён пра дзяўчыну, і так захацелася ўбачыць яе яшчэ хоць раз, што аж млосць бярэ. Пачаў ён клікаць яе, скацілася з неба ясная зорка і стала перад ім прыгожаю дзяўчынкаю. Як глянуў на яе Андрэй, дык адразу адчуў, што сэрца яго стала такім, як і было. Узяў ён дзяўчыну за руку і павёў у свой край. І такім ён шчаслівым цяпер ішоў, што і птушкам з крыламі не зайздросціў. Падышлі яны да таго чалавека, што смецце пераграбае. Паглядзеў на яго Андрэй, і ўсё яму стала ясна. Ты, кажа ён чалавеку, шукаеш у смецці згубленыя капейкі і дарма толькі час траціш. Бярыся лепш за работу, дык хутчэй заробіш тыя капейкі, чым іх знойдзеш. Паслухаў яго чалавек, кінуў марную работу, пачаў працаваць і нажыў і гаспадарку, і грошы на патрэбу. Ідуць яны далей, убачылі чалавека, што плот плячыма падпірае. Паглядзеў на яго Андрэй, кажа: «Не падпірай ты, чалавеча, таго, што згніло, бо ўсё роўна ўпадзе. Зрабі лепш новы плот». Паслухаў яго чалавек і паставіў новы плот. Дайшлі яны да таго чалавека, што на камяні сядзіць і не ведае, дакуль яму тут сядзець. Андрэй кажа яму: «Не будь, чалавеча, такі скупы. Дай пасядзець на гэтым камені і іншым падарожным людзям». Зняў Андрэй чалавека з камення і сеў сам з дзяўчынаю, а чалавек вясёлы пабег да хаты. Адпачылі яны крыху ды рушылі далей у той край, дзе жыў Андрэй. І цяпер не Андрэй у людзей пра ўсё распытваўся, а людзі ў яго. Так стаў Андрэй за ўсіх мудрэй. Ну, аб чым гэта казка? Па-першае, яна як некі папярэднік Гугла, у якога ўсе мы пытаемся, як нам дзейнічаць у той ці іншай сітуацыі. А па-другое, пра гармонію розума і сэрца. Пра тое, што мудрасць гэта не толькі веды, але гэта дасведчанасць веды і нашы пачуцці. І вось гармонія паміж розумам і сэрцам ёсць мудрасць. Таму Андрэй, які знайшоў сваё каханне і знайшоў для сябе тыя веды, якіх шукаў, ён і стаў Андрэем, які за ўсіх мудрэй. Пагэтаму хачу вам усім пажадаць гармоніі паміж розумам і сэрцам і мудрасці. Дзякуй за ўвагу.